Гэта таварыская сустрэча, і тут зразумела, галоўнае не перамога. Галоўнае стварыць атмасферу свята, падарыць дзецям пазітыўныя эмоцыі, а для кагосьці магчыма і ажыццявіць дзіцячую мару. На трибунах дзеці і маладыя людзі з абмежаванымі магчымасцямі. Не кожны дзень, нават пры вялікім жаданні, яны могуць вось так на адлегласці ў некалькі метраў убачыць дзеячых спартсменаў і ветэранаў гомельскага футбола. Сярод тых, хто выйшаў на поле, і лепшы футбаліст Гомельшчыны 20-га стагоддзя, тренер Андрэй Юсіпец, гаворыць, што не падтрымаць ідэю правядзення дабрачыннай акцыі не мог. Для нас это, наверное, просто падарыць людзям хорошае настроение. Все-таки они делают доброе дело. И оставаться в стороне, когда предложили, честно сказать, не хотелось, и даже приятно наоборот. Да и так самому, конечно, для себя приятно тоже вспомнить прошлое, подвигаться с друзьями. Ну і дзецям падарыць праздник, который для нас тут тоже много делают. Футбольны міні-матч у рамках дабрачыннай акцыі «Твары дабро» быў арганізаваны дзякуючы ініцыятыве валанцёраў з ліку работнікаў адкрытага акцыянернага таварыства «Гомсельмаш». Валанцёрскі атрад «Адкрытыя сэрцы» ўжо 14-ты год займаецца дабрачыннасцю. Ён аб'ядноўвае міласэрных людзей, якія гатовыя падтрымаць тых, каму гэтая дапамога найбольш патрэбная. Это идет от души, от сердца. Сегодня это большой праздник, праздник добра для детей из социально-педагогического центра «Майский цветок». Силами нашего волонтерского отряда «Открытые сердца», ООО «Гомсельмаш», завода «Литья и Нормалей», а также при содействии футбольного клуба «Гомель» собрано большое количество подарков. То есть бытовая техника, кухонные принадлежности, постельное белье, школьные принадлежности, канцелярские товары, спортивный инвентарь. Все это будет по окончанию этого праздника передано воспитанникам этого центра. Наталья Игнатенко, Максим Славин, телерадио компания «Гомель».